Зробім пастку на справядлівага, бо ён бескарысны для нас і працівіцца нашым учынкам, дакарае нас у грахах супраць закону, вінаваціць нас у грахах супраць нашага выхавання. З кнігі мудрасці, раздзел 2, верш 12. Сябры, прывітанне, з вами я, ксёндз Вячаслаў Барокі, на гэтым YouTube-канале. Як заўсёды мы разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце і шукаем адказы на тыя пытанні, якія свет ставіць перад намі у выглядзе самых розных выклікаў. Сёння пагаворым акурат пра гэтыя словы са старога запавету. Яны сапраўды вельмі блізкія сёння для кожнага беларуса. А таксама, між іншым, паразмаўляем, адкуль беруцца войны і чаму ёсць супрацьстаянне ў нас. Але на пачатку хочу падзякаваць вам за ўвагу да гэтага канала, за тое, што вы тут, на гэтым канале ёсць, што падпісваецеся, дзеліцеся відэо ў сацыяльных сетках, пакідаеце свае каментары. Гэта ўсё дапамагае развіццю канала. А таксама, сябры, вялікі дзякуй і таму, што адгукнуліся ўжо на прапанову гэтага канала стаць спонсарамі канала. Ужо гэты YouTube-канал мае спонсараў у асобах вашых слухачоў. Калі хтосьці хацеў бы таксама далучыцца да спонсарства, то ёсць такая магчымасць, рабіце гэта. І гэта сапраўды паспрыяе развіццю канала і будзе гарантыяй на тое, што будзем і далей тут сустракацца. Так вось, хочу спытацца, а якія думкі прыйшлі ў вашыя галовы тады, калі вы чулі гэтыя радкі з кнігі мудрасці? Зробім пастку на справядлівага, бо ён бескарысны для нас і працівіцца нашым учынкам, дакарае нас у грахах супраць закону, вінаваціць нас у грахах супраць нашага выхавання. Пра каго падумалі вы? Якія вобразы паявіліся ў вашых галовах? Напэўна, меркаванні адносна гэтых слоў могуць быць розныя. Гэта, хутчэй, пытанне, якое задаю, яно ёсць рытарычнае, не патрабуе беспасрэднага адказу, хоць у каментарах цікава было б пачуць, якія думкі маеце. Але вось можна з упэўненасцю казаць, што у Бібліі пад справядлівым, супраць якога вось акурат вядуцца недобрыя дзеянні, маецца на ўвазе Божы сын. У Беларусі пад справядлівым можна уявіць кожнага чалавека, хто проста хоча жыць па закону. Гэта вось ёсць дзеці Божыя, якія імкнуцца жыць па закону, як вучыць Христос. І вось тыя, хто ў Беларусі спрабуюць жыць по закону, альбо спрабуюць рэалізаваць гэтае сваё фундаментальнае жаданне, дамагчыся такога права, адразу трапляе за краты. Супрацьстаянне паміж бязбожнікамі, а акурат гэта бязбожнікі задавалі такое пытанне ў кнігі мудрасці, і справядлівымі асягнула небывалага ўзроўня напружанасці. Налічана ўжо ў Беларусі больш за 50 000 пацярпелых людзей, якія вось дамагаліся жыць паводле закону і сваіх правоў. Шмат людзей пацярпела. Ну і, ведаеце, калі паслухаць ваше меркаванне, што сёння ў Беларусі адбываецца, то яно крыху насцярожвае, бо аднойчы у сябе на канале у рубрыкі я задаў такое пытанне, як можна ацаніць сённяшнюю сітуацыю. Так вось, 24% з больш чым каля 1500 апытаных адказалі, што у Беларусі ідзе вайна, а 74% з апытаных прызнае, што грамадска-палітычны крызіс у нас пагаршаецца. І толькі 1% апытаных сцвердзіў, што ўсё спакойна, яны жывуць і працуюць. Памятаю, яшчэ год таму назад некаторыя хрысціянскія пастары
пра падзею ў Беларусі выказваліся такім чынам, што, маўляў, гэта не наша вайна. Інакш кажучы, і яны ўжо тады прызнавалі, што вайна яна ёсць, яна непазбежная, супрацьстаянне вялікае. Але разам з тым казалі, што гэта не іх вайна. Цяжка патлумачыць, чаму такое меркаванне было. Можа таму, што не бачылі ў гэтай вайне глыбіннай метафізічнай барацьбы паміж добром і злом. А ведаеце, без гэтых крытэрыяў, без такога ўспрыняцця рэчаіснасці цяжка патлумачыць усё тое, што сёння ў Беларусі адбываецца. Гэта вайна, але яна значна глыбей, чым толькі вайна паміж палітычнымі сіламі. Гэта акурат барацьба паміж добром і злом. А ў такіх катэгорыях лёгка патлумачыць усё тое, што дзеецца сёння. Што такое вайна? Вайна – гэта крах спакою. Так сцвярджае кампендый сацыяльнага вучэння каталіцкага касцёла у параграфе 497. Гэта крах спакою. Сёння пра спакой у Беларусі сапраўды можна толькі марыць. Божае слова, на якім увесь час грунтуюцца разважанні на гэтым канале, яно адказвае таксама нам на пытанне, адкуль вайна бярэцца. І вось апостол Якуб у пасланні да вернікаў у раздзеле 4, у вершы 1 задае пытанне, адкуль сярод вас спрэчкі, войны. Але крыху адразу потым называе прычыну паўстання вайны. У другім вершы кажа так: не інакш, як спрагненняў вашых, прагнеце, а не маеце, забіваеце і зайздросціце. Прагненні, як неўтаймаваныя жаданні чалавека задаволіць свае эгаістычныя патрэбы за кошт іншых людзей, і знаходзяцца яны ў вытоках кожнай вайны. Вось гэтае прагненне чалавек мае, спрабуе іх рэалізаваць коштам іншага, задаволіць іх. І вось тады пачынае развівацца напружанне, супрацьстаянне, якое забірае спакой, і замест спакоя прыходзіць вайна. Вайна і крызіс закончацца, сябры, не тады, калі адна ўлада зменіць іншую ўладу. Некаторыя так прымітыўна думаюць сёння сярод Беларусі, дастаткова толькі вось гэтую ўладу прагнаць, і ўсё будзе спакой. Не, гэта так яно не працуе. Ведаеце, сапраўды, той, хто забыўся пра закон, тых з любові да іх трэба ад улады адсунуць. Гэта, няма такіх пытанняў, гэта нават і не стаіць пытання. Але нельга думаць, што вось калі адна ўлада зменіць іншую ўладу, адразу прыйдзе супакой. Не працуе так. Вайна і крызіс закончыцца таксама не тады, калі сёння хтосьці ў нас з тых, хто пачаў пратэставаць, дабіваючыся рэалізацыі сваіх фундаментальных людскіх правоў і адчуў сваю годнасць, якая паходзіць з годнасці дзяцей Божых, адмовіцца ад гэтага змагання і падпарадкуецца уладзе, забыўшыся пра свае правы. Таксама такім чынам не прыйдзе спакой і не будзе завяршэння вайны. Гэта будзе таксама ўсё ж такі увесь час вайна, бо апостол Якуб адказвае таксама на пытанне, як можна гэту вайну завершыць. Калі ён называе прычыны і тое, што стае ў вытоках вайны, то аўтаматычна дае і адказ. Каб завершыць вайну, то трэба проста звярнуць увагу на тое, што стаіць у гэтых вытокаў вайны, і вырашыць фундаментальную праблему. А праблема ж ёсць акурат вось гэтыя нашыя прагненні неўпарадкаваныя. Яны ёсць у вытоках вайны, і з імі трэба разабрацца. Сёння
Сапраўды мы ўсе вельмі стаміліся ад зацягнуўшагася ў Беларусі супрацьстаяння і шукаем хутчэйшага выхаду. Аднак хацеў бы перасцерагчы, каб мы ў пошуках хуткага рашэння не паддаліся стакгольмскаму сіндрому. Што гэта такое? Гэта калі невінаватыя людзі, якія сталі ахвярамі закладнікамі, агрэсараў насільнікаў, пад уплывам сільных перажыванняў пачынаюць атаясамлівацца з насільнікамі, крыўдзіцелямі, агрэсарамі і згаджаюцца прыняць гэту роль ахвяры, згаджаюцца быць такой вось ахвярай, згаджаюцца, это добравольна, як з тым, што вось калі ёсць гэта ахвяра, што это неабходнасць у дасягненні агульнай мэты. Маўляў, мы ўсе вінаватыя, трэба дараваць, забыцца, памаліцца, і ўсё будзе вырашана. Ведаеце, і гэта неправільны падыход, калі хтосьці паддаўся такому стакгольмскаму сіндрому і атаясамліваецца з агрэсарам і лічыць сябе не менш вінаватым, чым той, хто насамрэч распачаў вайну і прыстасаваў насілля, гвалт і беззаконне ў дачыненнях да іншых людзей, грамадзянаў Беларусі. Таксама гэта не ёсць выхад з сітуацыі. Такім чынам не збудуецца супакой. Апостол Якуб таксама казаў пра малітву ў кантэксце вайны. Некаторыя шукаюць паратунак у малітве. Малітва гэта важна, гэта трэба. Але звярніце ўвагу, што кажа апостол Якуб пра малітву, которая не прыносіць адпаведных вынікаў. Ён у раздзеле 4, вершы 3 кажа: просіце і не атрымліваеце, таму што дрэнна просіце, каб растраціць на свае прагненне. Людзі ахвотна моліцца ў касцёлах, але сам неаднойчы звяртаў увагу на тое, што часам чалавек вельмі лёгка звяртаюцца ў малітве да Бога, калі трэба прасіць, калі трэба Богу казаць слова «дай». І вось калі ён просіць, то ён спрабуе рэалізаваць толькі адказаць на свае прагненні, калі гаворыць слова «дай». Інакш кажучы, ён спрабуе нават павучыць Бога на малітве і пры гэтым лічыць сябе вялікім малітвеннікам, што ён духоўны чалавек. А так не працуе, зноў ж такі. Бо калі мы молімся, лепш Бога ўвогуле слухаць, а менш гаварыць, але калі ўжо гаворым, то варта ўзгадаць пра словы «будзь воля твая». Гэтыя словы, якія ёсць у малітве «Ойчэ наш». І вось у такім кантэксце трэба разумець апостола Якуба, калі ён кажа «просіце і не атрымліваеце», таму што дрэнна просіце, бо на свае прагненні просіце. І вось у такім-то разуменні і малітва не дапамагае у вырашэнні вайны, выхаду з вайны. Малітва павінна быць, але вось акурат такая «будь воля твая». Малітва павінна быць тады, калі мы імкнемся стаць справядлівымі у духу справядлівасці, у духу праўды, у духу вяртання да закона. Сапраўды, каб малітва была пачутая, то менш трэба павучаць Бога на малітве. Ну, а што тычыцца таго, што ў беларусаў адна мэта, да? Бо і насільнікі, той, хто каму не да закону, і той, хто пацярпеў, ахвяра, яны маюць адну мэту. Гэта сапраўды адна мэта. Мэта хутчэй спыніць супрацьстаянне, пакласці канец супрацьстаянню ў грамадстве. Але ж, ведаеце, на гэту адну мэту і спосаб ёсць толькі адзіны. Гэта вярнуцца да закону, праўды і справядлівасці. А не караць тых, хто дакарае ў грахах супраць закону, так як кажа кніга мудрасці. Бо гэта дарога бязбожных, так кніга мудрасці кажа, што это бязбожныя так думалі. А мы ведаем, што, як кажа апостол Павел, іх канец загуба, пісаў апостол Павел у пасланні да Філіпянаў у раздзеле 3, вершы 18. Сімвалічна было гэта пісаць гэтыя словы апостол Павла, да? Чаму? Таму што ён гэты ліст пісаў, будучы сам ужо ў турме, у вязніцы,
ад улады пацярпеў таксама з прычын палітычных, яго садзілі, да, у турму. І вось ён, ужо будучы на парозе уваходу у валадарства Божие, піша такія словы. Піша не пра свой канец хвалебны, але толькі пра іхны канец бязбожнікаў. Іх канец пагібель. Вось калі кіравацца такімі каштоўнасцямі, якімі кіруюцца яны, спрабуючы забіць тых, хто дакарае ў беззаконні. Вось. Вайна кепска, яе трэба завяршыць. Але ёсць толькі адзіны шлях да завяршэння. Не падавацца стакгольмскаму сіндрому, ні кампраміс, ні паўпраўдай, бо некаторыя, можа, таксама паддаюцца пэўнай ілюзіі. А вось амністыя пачалася. Гэта добра, што на мінулым тыдні былі амніставаныя палітычныя вязні, некалькі чалавек, 13. Але гэта паўкрок. Не амністыі патрабуе грамадства беларускае, а рэабілітацыі. Мала выпусціць невінаватага чалавека з турмы, а трэба яго апраўдаць. Гэтыя людзі, якія сядзяць, яны не вінаватыя. Яны справядлівыя. Шчаслівы той чалавек, які ёсць справядлівы. Сябры, даслухалі да канца, стаўце падабайкі, пакідайце каментары, станавіцеся спонсарамі гэтага YouTube-канала, і мы з вамі зноў убачымся. А з намі, праўда і Бог, жыве Беларусь. З Богам да новых спатканняў.